Беларуская арганізацыя па абыходжанні з радыёактыўнымі адкідамі раптам засталася без свайго кіраўніка Дмітрыя Логвіна. Яго прозвішча аператыўна прыбралі з сайта прадпрыемства. Пра прычыны звальнення Логвіна нічога не паведамляецца. Пра яго новую пасаду таксама. І гэтая адстаўка выглядае дзіўна, бо прадпрыемства засталося без кіраўніка ў адказны момант, калі ідзе выбар пляцоўкі пад будаўніцтва ў Беларусі пункта захоўвання радыёактыўных адкідаў. Як раней паведамляла выданне «Флагшток», такім можа стаць Хойніцкі раён Гомельскай вобласці, Сціслаўскі раён Магілёўскай вобласці альбо Астравецкі раён Гродзенскай вобласці. Таксама вядома, што мясцовыя жыхары не вельмі радуюцца такой будоўлі, хоць улады і робяць выгляд, што ўсё ўсіх задавальняе. Але менавіта Логвін у апошнія месяцы асабіста аб'язджаў гэтыя раёны, каб праводзіць інфармацыйныя сустрэчы з мясцовымі жыхарамі, падчас якіх пераконваў людзей у поўнай бяспецы будучага аб'екта. Апошняя такая сустрэча пра перспектывы ўзвядзення могільніка прайшла ў канцы сакавіка ў Астраўцы. Так што, магчыма, Логвін недзе пракалоўся падчас працы з гэтай тонкай тэмай. Усё ж многія беларусы і па сёння напалоханыя Чарнобылем. Ну альбо наадварот, гэтыя высілкі чыноўніка палічылі добрай працай, і хутка мы даведаемся, што Логвін пайшоў на павышэнне.